Христос воскрес И у вас и взошел на небо. И апошний сказ, мои дорогие браты и сестры, сегодняшний Евангелий об гэтым нам припоминае. Я уже не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я иду до цябе. Ян Евангеліст, апостол, записал гэта у сваёй Евангелии, прамову Езуса яшчэ да яго смерці ў воскресенні. Так Езус маліўся, размаўляючы з Айцом, і пакінуў гэта слова для нас. Для чаго Езус пакінуў гэта слова для нас? Каб мы мелі пэўнасць у нашай веры, пэўнасць у збаўленні, што Езус не ў свеце, што пайшоў да Айца, але даў абяцанне, што будзе з намі аж да сканчэння свету. І сваю прысутнасць, і сваё абяцанне Езус выконвае. Мы не бачым гістарычнага Езуса, ён воскрес і взышоў на неба. Але Езус дзейнічае моцаю свайго духа, якого паслаў касцёлу і разам з Айцом няспынна дзейнічае у душах тых, хто прымае яго слова. Паглядзіце, як Езус прыгожа маліўся за нас. Уявіце сабе, Езус за нас маліўся. Это Евангелие датычыць нас таксама. Я абвясціў твоё імя людзям, якіх ты даў мне са свету. Яны былі тваімі, і ты даў мне іх, і яны захавалі слова твоё. Езус не толькі это казаў пра сучасных сабе апостолаў і вучняў. Езус над гісторыяй. Як сын Бога, Езус маліўся і за нас з вами. Это мы, хрысціяне, якія прынялі слова, і гэта слова трымаем, і жывём яго, разважаем, верым у яго. Працуем над сабою, каб быць ужо тут на зямлі, у адносінах з Господам, і каб вярнуцца да Бога. Езус кажа, вечнае жыццё, пра якое мы павінны марыць, що да гэтага зараз вярнуся, да? У тым, каб спазналі цябе адзінага і праўдзівага Бога і таго, каго ты паслаў, Езуса Хрыста. Это і ёсць гарантыя нашага вечнага жыцця. Пазнаваць Бога тут, на зямлі ўжо, пазнаваць Хрыста, Божага Сына, жыць верою і любоўю ягонай, каб атрымаць жыццё вечнае. І пытанне хрысціяніна, это я сабе задаю пытанне і ўсім, хто слухае пропаведь. Ці мы прагнем жыцця вечнага? І насколькі мы прагнем? Насколькі мы пра гэта думаем часам? Скажаце, ойча, пра што там думаць? Мы яшчэ маладыя, мы яшчэ пра смерць не думаем, да? Нам тут надо вопросов решать много. Мы працуем, мы там женимся, замуж выходим, детей выховываем. Да тут столько еще у нас справаў, да? Так. Але памятайте, что это все часовое. Это период, як Слово Божие кажа, 80 гадоў, калі мы еще моцныя, а потым уже вянем як трава. Засыхаем и вянем як трава. И мы повинны разуметь, что наша сутнасць Богом нам дадзеная, яна бессмяротная, душа наша вечная. Тело так старее, и мы повинны про смерть прайсці. Ці мы марым про жыццё вечнае? Разумееце, калі читаем Слово Божие, напрыклад, дзеі апостолаў, да, як распачыналася жыццё касцёла, першыя хрысціяне жылі ў любові, да, там Господь з моцаю дзейнічаў, да, як Пясятніца прыйшла, то там такія цуды тварыліся, да, читаем дзеі апостолаў. Але яны жылі марай на сустрэчу з Господам. Прадавалі маёнткі, дзяліліся хлебам, любілі, цярпелі, жыццё сваё аддавалі. Сколькі хрысціян у першых вякоў пакутніцкай страшнай смерцю згінула.
И они не боялись и смерти, разумеете? Они не боялись и смерти. Они такую имели отвагу. Что кіравала гэтымі людзьмі? Вера ў жыццё вечнае. Што нават калі дикие жывёлы раздзяруць іх цела на кавалкі, да, і там іх порошок сатруць, то душа іх бессмертная, они не боялись смерти. Мы, христиане сучасныя, в 21 стагоддзі, мы так привязаныя да штодзённасці, да рэчаў матэрыяльных, вот так шчыра руку на сэрца пакладзячы сабе, да, насколькі я гатовы на сустрэчу з Богом, насколькі я гэтага жадаю. Ніхто не можа на гэта так адказаць, а трэба. Мы вызнаем веру ў жыццё вечнае, а як прыходзіць небяспека смерці, всех сразу адразу, хвароба цяжка альбо што, і мы сразу ў паніку. Куча пытанняў да Господа, разочараванняў там і так далее. А як, а што? А вера наша дзе? Езус нам дае жыццё вечнае, разумееце? І мы сапраўды, як хрысціяне, мы прыходзім кожную нядзелю ў касцёл, слухаем Божае Слово, прымаем святыя сакрамэнты, умацоўваем нашае сэрца, нашага духа, нашы адносіны з Господам для чаго? Каб умацоўваць веру ў жыццё вечнае. Это самая галоўная мэта твайго жыцця. І нам абсалютна трэба выходзіць з нашага чалавечага мышлення на катэгорыю мышлення Божага, так як Езус гэтага жадае. Езус пастаянна ў Евангеліі кажа: а я вам кажу, не, вы там разважаете свое, а Езус кажа: а я вам кажу. Слухайте, Езус, а я вам кажу, не бойтеся тых, хто забівае цела. Души забіць не могуць. Напрыклад, слово. Езус дае нам жыццё вечнае. І таму хачу вярнуцца да псалма, які сёння мы спявалі, 27, там можаце знайсці сабе гэтыя радкі і маліцца імі час ад часу. Яны кранулі мяне сёння з раніцы, як чытаў Слово Божа. Увага! Аднаго я прашу ў Пана, і толькі гэтага жадаю. Одна вялікая просьба, якой аўтар псальма, Давід, звяртаецца да Бога, аб чым ён просіць? Не аб багацці, не аб кар'еры, не аб нейкіх інных рэчах зямных. Паслухайце, аб чым ён просіць. Каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго. Каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Калі ён нават і пра святыню Іерусалімскую кажа, то ён мае на ўвазе атрымаць жыццё, каб сузіраць Бога. Вы разумееце, што это самая галоўная мэта нашага жыцця павінна быць? Усё астатняе павінна быць падпарадкавана гэтаму, а ў нас всё дагары нагамі. Прабачце. Но хто з нас пра вечнасць зараз вот там думае, да? Мы вырашаем розныя праблемы жыццёвыя і так далее, да? Але пра перспектыву вечнасці думаем? І часта людзі прыходзяць потом з пахаваннем: ойченька, такі, знаете, шок для ўсей сям'і. Вот чалавек раптоўна памёр, напрыклад, малады, 47 гадоў, 48, да? Ойча, мы не ожидали. И все в шоке, мы не ожидали. А как ты думал? А як ты думал, человек? Жизнь твоя земная коротка. Нават калі не ў 47 и 80. Что это по параўнанню з вечнасцю 80 гадоў? Или 95? Жыццё прамінае хутка. Вось аб чым мы павінны марыць і з Господам разважаць. Господи, я адзінае прашу, каб быць з Табою і гэтага жадаць, каб сузіраць хараство Твоё. Падыміце руку, хто хоча ўбачыць Бога твару ў твар. Слава Богу, ёсць верующие. Але мы редко про это думаем. А не бойтесь про это думать.
Ведаеце, самае прыгожае пажаданне, которое я атрымаў, не буду гісторыю это пажадання, але гэта такі, можа, быў голас Духа Святога для мяне, якой атрымаў у дзень свайго нараджэння. Отец Николай, я вам желаю, чтобы вы были у Иисусика в небесах. Это было найпрыгажэйшае пажаданне, которое я атрымаў. Вот так было сказано, у Иисусика, да? У Господа. Ну и в свае 49 задумаўся, да, калі это будзе. Не ведаю. Заўтра, праз год, праз 10, праз 40, я не ведаю, як Господь пакліча. Але ў сэрцы маім, як дзіцяці Божага, хрысціяніна, павінна быць это жаданне. Езус, глядзіце, як прыгожа моліцца, я за іх прашу, Отец, за іх прашу, каго ты мне даў. Разумееце, што мы, веруючыя людзі, которые носім у сабе великую ласку и любовь Божию, праз веру, мы выбранные Богом, разумеете? Это ж подумать даже, не то, что страшно, але это подумать, аж так, Бог меня выбрал. Поглядите, у свете сколько неверующих. А Бог тебе, меня выбрал. И за тебе молится, как ты вытрывал до конца у веры, как знайшов свое место. Иисус скажет, приду до вас. Это сегодня, до речи, в аккламации было перед Евангелием. Не покину вас сиротами, иду и приду до вас, и узрадуется ваше сердце. И потом каже, я пошел подрихтовать вам место. Это место надо занять. Это самая главная мобилизация моей жизни. Это самая главная мета моего життя. Каб, еще раз я кажу, як псалміст, каб сузіраць хараство Пана, каб бачыць Бога тварам у твар. Этой ласки атрымаць, это самое главное счастье человека. Только что мы про это редко думаем, а варта. Варта узгадывать себе такие моменты. Каб наше сердце и душа были подрихтованные, каб смерть нас не заскочила так, хоп, и пришла с косой, заходи. А ты кто пришла, смерть? Я готов. Бо я хочу сузирать Пана. А это момент непростый, поверьте. Только верующий человек, маючи в себе моц Духа Святого и любовь до Бога, может отважно стать перед смертью. І пра сваё хрысціянскае жыццё, вось нам трэба на гэта заслужыць у Господа. Любіце Езуса ўсім сэрцам, шукайце адносін з Ім. Каб нам знайсці месца там, дзе нам Бог падрыхтаваў. Амén.